гэтай гісторыі, прымітыўнай і простай, дзяўчынка робіцца моцнай, злой і дарослай. Некаторыя траўмы дапамагаюць у вострым стане, калі ты не можаш знайсці свой востраў, дом, чалавека, свет, чараду ці зграю. Дарога нібыта сама цябе выбірае і абяцае прывесці да брамы раю. Ты па ёй крочыш і падыходзіш да краю. Прэч паляцець, трэба яшчэ вучыцца, у логаве сэрца раненая ваўчыца. Чым ад халоднага ветру схаваць ключыцы, піць малако тугі, выдыхаць, лячыцца. А потым глядзецца у Вендерса і Карвая, сінія блюзы слухаць і гук трамваяў, бачыць, як горад бяззорнае надзявае, і адчуваць, жывая.